Прывітанне, дарагі дружа! Сёння наша чарговая сустрэча, цудоўны дзень і час трошкі пазаймацца. Сёння новая літарка і новая прафесія. Я думаю, ты добра разабраўся з мастаком і навучыўся вылучаць усе розныя колеры, змешваць іх, карыстацца імі, вызначаць светлыя, цёмныя, цёплыя, халодныя таны. Сёння мы будзем вучыцца нечаму новаму. Но самае цікавае, што мы сёння будзем імкнуцца вучыць іншых, таму што наша сённяшняя прафесія – настаўнік і літарка Н. Глядзі! Што павінен любіць і рабіць настаўнік? Што павінен умець настаўнік, каб яго любілі? У першую чаргу настаўнік павінен любіць дзетак, павінен любіць тое, што ён робіць, і разбірацца, добры у вас настрой ці кепскі настрой. Вось чаму заўжды запытваюся, якім ты настрой сёння прыйшоў? Ты шчаслівы ці стомлены? Гэта вельмі важна для навучання. Бо настаўнік – гэта той чалавек, які сочыць за дзеткамі і назірае за тым, як у іх атрымліваецца вучыцца. І вось літарка Н. Паглядзі на яе. Две вялікія палачкі і невялікая перакладзіна. Нібыта настаўнік падняў рукі ўверх і расставіў шырока ногі. Вось так, як ты робіш на фізкультуры. Рукі ўверх і ногі на шырыні плеч. Літарка Н. Мы ўжо з табой сказалі, што настаўнік павінен разбірацца, шчаслівы ты, радасны, стомлены ці злосны і ўмець дапамагаць табе. Таму для працы настаўніка вельмі важна разбірацца ў эмоцыях, якія чалавек умее адчуваць. Калі ласка, вазьмі такую раздрукоўку, разрэж кожную гэтую карцінку асобна і падрыхтуй іх, пакладзі каля сябе. Яны табе спатрэбяцца. Мы будзем з табой зараз назіраць за рознымі сітуацыямі і вызначаць, што зараз дзіця адчувае, як яму можна дапамагчы і што ён можа зрабіць для таго, каб памяняць свае пачуцці. Глядзі, вось зорачка зазяла. Табе становіцца цікава. Паглядзі на гэтых дзетак. Адразу відавочна, што іх настаўнік умее зацікавіць. У іх нават рты паадкрывались. Як ты думаеш, які малюнак будзе адпавядаць гэтай эмоцыі? Так, вось такі, цікавасць. Вочкі ўверх, вельмі уважліва слухаюць вушкі, і нават роцік трошкі адкрыты. Сапраўдны настаўнік умее зацікавіць цудоўнай гульнёй. І мы зараз з табой таксама пагуляем. Для таго, каб пагуляць, табе трэба ўзяць просты лісцік, проста чысты лісцік, і намаляваць на ім 4 прамавугольнічкі. Вось так. Паглядзі. Пасля гэтыя прамавугольнічкі раздзяліць пасярэдзіне. Нібыта ты збіраешся гуляць у даміно. Насамрэч, нешта падобнае зараз будзе. Зараз на экране з'явяцца 2 даміношкі. Твая задача запомніць тыя кропачкі у той колькасці, паслядоўнасць, якая там была, і паспрабуй успомніць і напісаць іх, паўтарыць. Але давай дамовімся, што пакуль яны на экране, ты не малюеш. Для таго, каб не падманваць, хай твои рукі, пакуль на экране будуць даміношкі, будуць вось тут. Дамовіліся? Ну што, рукі за галаву. Паехалі. Я лічу до 10, а ты запамінай. Ну што, удалося запомніць? Цяпер паспрабуй напісаць гэтыя даміношкі ў першых 2 прамавугольнічках. Напісаў?
Давай проверять. Калі у тебя все слушно, попляскай себе, ты малайчына. Давай паспрабуем яшчэ раз. Давай. Руки за голову, хавай худенько и трымай их, покуль ты будешь бачить новые доминошки. Ну что, я меняю доминошки. И лечу до 10. Усё. Паспрабуй зараз намаляваць то, што ты бачыў. Ну что, давай проверять, ці так? Ну вось, бачиш? Цікавая гульня, яна заўсёды дае добрыя эмоцыі. Я спадзяюся, што ў тебя ўсё атрымалася. Калі не, можаш спыніць альбо пераматаць і пагуляць яшчэ раз. Давай з табой далей рухацца і даведвацца новыя эмоцыі. Галінкі ў лесе затрашчалі. Са спалоху ногі заімчалі. Як ты думаеш, што зараз адчувае гэты хлопчык? Спалох альбо страх, канешне, вось такая картинка, покажи яе. Так, страх, паглядзі, вочы агромныя, рот таксама адкрыты, але не так, калі нам было цікава, а ён скрыўлены, уніз, зубы, і часцей за ўсё, калі мы баімся, мы нават крычым «А-а-а!» Вось так. Правда? Што трэба зрабіць, што зробіць добры настаўнік, калі ўбачыць, што чалавеку страшна? Канешне, ён пра яго паспрабуе паклапаціцца. Ну, вось так, як гэтыя дзеткі. Быць клапатлівым – важная рэч. Клапатлівасць і ўзімку грэе, як печ. Паглядзі, гэтыя дзеткі паклапаціліся пра сваю бабулю. І ўсім стала добра. Як ты думаеш, якая зараз у іх эмоцыя? Так, задавальненне. Ім прыемна. А як ты думаеш, хто з іх зараз больш задаволены? Бабуля, якая атрымала клопат, ці дзеткі, якія паклапаціліся? Нават не ведаю. Ведаю толькі дакладна, што дарыць радасць заўсёды больш прыемна, чым яе атрымліваць. Цікава, больш, менш, ці ты ведаеш пра гэта штосьці? Паглядзі уважліва сюды, знайдзі ў сябе такую раздрукоўку. Давай мы з табой зараз вызначым, дзе больш малюнкаў, а дзе менш. Для гэтага трэба ўзяць аловак і паспрабаваць падлічыць. Так, ну что, давай лічыць. Колькі тут яблыкаў? 1, 2, 3, 4, 5. Колькі тут груш? 1, 2, 3. Чаго тут больш? Канешне, больш яблыкаў. А які значок нам паказаць? Паглядзі, гэтыя значкі падобныя на дзюбу птушкі. Птушка гэта вельмі сквапная і любіць есці толькі тое, дзе больш. І менавіта туды яна адкрывае сваю дзюбу. Таму вот гэты значок падыдзе. Яблыкаў больш за груш. Добра, давай падлічым лісцікі і грыбочкі. Колькі лісцікаў? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Колькі грыбочкаў? Лічы сам. 7. Чаго больш? Грыбочкаў ці лісточкаў? Так, грыбочкаў больш. І наша сквапная птушка адкрывае сваю дзюбу вось у той бок. І атрымліваецца, што лісцікаў менш за грыбочкі. Добра, давай падлічым цяпер вось гэтыя лісцікі. Параўнаем бярозавыя і кляновыя. Лічы. 6. І тут 6. Значыць, і там роўна. В такім выпадку птушачка зусім не ведае, што зрабіць, і махае сваёй галавой туды-сюды. І атрымліваецца вось такі значок. Роўна.
Так, ну вось мы з табой навучыліся яшчэ аднаму вельмі важнаму навыку параўноўваць і вырашаць, чаго больш, а чаго менш. Што далей? Паглядзі на гэтага хлопчыка. Адабралі хлопцу мяч. Крыўдна надта, хоць ты плач. Як ты думаеш, які малюнак падыдзе, каб апісаць тое, што адчувае гэты хлопчык? Вось такі, крыўда, паглядзі. Галава трошкі ўніз, вочкі глядзяць з-пад лба, бровы нахмураны і вусны такія вялікія. Мы пакрыўдзіліся. Вось так. Але ж крыўдзіцца доўга не трэба. Давай лепш марыць. Бо кажуць, нам трэба марыць штодня, і гэта не шкодна. Трэба марыць вялікімі марамі. І што адбываецца, калі ты марыш, калі ты ўяўляеш, кім ты станеш, і што ты за сваё жыццё зможаш зрабіць? Якая карцінка сюды падыдзе? Вось такая, захапленне. Нашы бровы падняты ўверх, вялікая усмешка, і мы адчуваем нешта прыемнае наперад, такое вялікае, што не можам гэта ўмясціць. А цяпер што адбываецца? Паглядзі на гэтую дзяўчынку. Што яна робіць? Плача. Чаму яна плача? Сумна. Трэба развітацца і самотнымі застацца. Знайдзі малюначак, які будзе адпавядаць гэтай карцінкі. Так, вось такі сум. Зусім стала сумна. Часам чалавеку трэба трошкі пасумаваць. Гэта яму таксама карысна. Што зробіць настаўнік, калі бачыць, што дзіця сумуе? Канешне, будзе імкнуцца яго развесяліць і суцішыць. Паглядзі, гэта дзяўчынка плача і сумуе, бо не можа знайсці яе лялькі. Яе лялькі аднолькавыя. Трэба паспрабаваць сярод усіх гэтых цацак знайсці дзве аднолькавыя. Менавіта яны і будуць належаць гэтай дзяўчынцы, і тады яна развесяліцца. Паглядзі уважліва, якія тут аднолькавыя лялькі. Можа быць гэта? Не знаходжу ёй пару. А можа быць гэта? Ну, вось гэтыя падобныя, но не аднолькавыя. Так, я чую, што ты кажаш. Сапраўды аднолькавыя лялькі вось гэтыя. Вось яны. Мы дапамаглі дзяўчынцы, суцішылі яе. Давай будзем рухацца далей. Паглядзі, калі ласка. Гэты хлопчык які? Вясёлы ці сумны? Сумны. А гэта дзяўчынка? Так, яна ўжо радасная, мы яе ўжо лялькі знайшлі. Давай падумаем, хто будзе гаспадар гэтых жывёлак? Каб зразумець, трэба паглядзець на тое, як пачуваюць сабе жывёлкі і знайсці сярод іх сумных і вясёлых. Ну, напэўна, гэты сумны коцік да хлопчыка. І гэты сумны сабачка. А ў дзяўчынкі будуць радасны сабачка і радасны хлопчык. Цудоўна, цябе ўсё добра атрымліваецца. Але бывае так, што і ўсе цацкі, ўсе лялькі надакучваюць. Нуднымі ўсе сталі цацкі, няма зноўку чым заняцца. І тады прыходзіць нуда. Мы пазяхаем, кладзем руку пад галаву, вочкі становяцца вузкімі. Сумна, нудна. Нуда. Вось такая карцінка падыдзе. А каб ты зараз не нудзіўся, давай зробім з табой невялічкую падзелку.
Возьми, калі ласка, пластылін. Асноўны колер мусіць быць жоўты. Калі ў цябе няма пластыліну, падыдуць і каляровыя локі. І намалюй, калі ласка, альбо зляпі такі тварык, які адпавядае зараз твайму настрою. Радасны, шчаслівы, спалоханы. Можа, ты плачаш? А можа, ты кагосьці любіш? Зрабі, калі ласка, і пакажаш мне пасля ў фотаздымках, што ў цябе атрымалася. А мы ідзем далей і вывучаем далей эмоцыі. Паглядзі на гэтую дзяўчынку. Рот адкрыт, вочы вялікія, бровы улецелі кудысьці далёка-далёка на лоб. Майму здзіўленню ёсць прычыны. Слон катаецца ў машыне. Як ты думаеш, які малюнак падыдзе сюды? Вось гэты здзіўленне. Дзяўчынка вельмі моцна здзівілася. Так бывае, калі ты чуеш нешта новае, незвычайнае. Калі настаўнік здольны цябе здзівіць, гэта цудоўны настаўнік. А што адбылося тут? Паглядзі. Хлопчык і дзяўчынка разбілі вазу. Як яны сябе адчуваюць? Дзяўчынка, напэўна, спалохана, а хлопчык сорамна за свой учынак. Чырванею аж да ныра. Мы адчуваем сорам. Сорамна нам. Вось такі малюначак. Вочки униз, голова униз нахилена. Мы глядзім і чакаем прабачыць на сцяне. Мудры настаўнік заўсёды прабачыць, але дасць магчымасць дзіцятку выправіцца і зрабіць як найлепш, каб у кожнага быў добры настрой. Ой, напрацаваліся, стаміліся, ой, сеў адпачыць, аж паваліўся. Што тут адчувае хлопчык? Ён вельмі стаміўся. У нас нават, напэўна, няма такога малюначка. Але для таго, каб ты трошкі развесяліўся, у нас ёсць песня. І зараз мы з табой паспрабуем заспяваць гэтую песню. Паспрабую паўтараць за мной рухі і словы. Дамовіліся? Глядзі на экран. Калі ты цяпер шчаслівы, пляскай так. Калі ты цяпер шчаслівы, пляскай так. Калі ты цяпер шчаслівы, пляскай так, пляскай так. Калі ты цяпер шчаслівы, пляскай так. Калі ты сьогодні злосны, тупай так. Калі ты сьогодні злосны, тупай так. Калі ти сьогодні злосний, тупай так, тупай так. Калі ти сьогодні злосний, тупай так. Калі ти чогось боїшся, то біжи. Калі ти чого боїшся, то біжи. Калі ти чого боїшся, то біжи, то біжи. Калі ти чого боїшся, то біжи. Калі ти чого боїшся, то біжи. Калі ти зовсім стомився, ляж поспи. Калі ти зовсім стомився, полежи. Калі ти зовсім стомився, полежи, полежи. Калі ти зовсім стомився, полежи. Калі ти зовсім стомився, полежи. Калі ти цяпер щасливий, пляскай так. Калі ти цяпер щасливий, пляскай так. Калі ти цяпер щасливий, пляскай так, пляскай так.
будьте так щасливі, пляскай так. Ну ось, така песенка. Я сподіваюся, що ти трошечки так само розвеселився. Давай глядіти далі, які ще емоції можуть бути у чоловіка. О, погляди на этого хлопчика, я його навіть боюся. Вядомо всім, що з віку у вік не злостю. Славний чоловік. Ён вельми злий, ён робить шкоду. Часом ми відчуваємо злость. Ну, калі бачым, напрыклад, нешта кепскае, што адбываецца, альбо настаўнік, ён таксама можа раззлавацца, калі бачыць, што дзеткі не проста яго не слухаюцца, а робяць шкоду адзін аднаму. І тады настаўнік мусіць правільна з гэтай злосцю справіцца і навучыць дзетак правільна сябе паводзіць. Давай паглядзім сюды. Давай з табой знойдзем у кожным шэрагу лішнюю карцінку. Спачатку трэба вызначыць, хто што адчувае. Вось гэта дзяўчынка што адчувае? Злосць. Гэта лялька што адчувае? Злосць. Гэты коцік што адчувае? Ён здзіўлены ці спалоханы, но не злосць. А гэты сабачка? Ды ён зараз зарычыць. Я прям зараз адчуваю, як ён рычыць. Так, лішні тут котик. А тут, як ти думаєш, хто здивлений, хто лішній тут? Лішня тут дзяўчынка, бо яна сумуе, а ўсе астатнія здзіўленыя. І котик, і сабачка, і хлопчык. Добра, цябе ўсё добра атрымліваецца. Нам засталося зусім трошки. Яшчэ адна эмоцыя, якую ты так доўга, напэўна, чакаў, гэта радасць. Радасцяў я маю шмат, поспех, здароўя, шакалад. Хлопчык, это вельмі радасны. Вось такая жоўценькая наша картиначка будзе. Яна паказвае радасць, усмешка да вушэй, вочы радасныя зяюць, бровы улетелі кудысьці наверх. Мы радасныя, мы аж падпрыгиваем у гэты час, нам так здорава. А яшчэ бывае, больш нават за радасць, гонар. Калі ад працы плён з'явіўся, не выхваляйся, ганарыся. Можна ганарыцца тым, што ты маеш цудоўныя дары, што ў цябе ўсё атрымалася, што ты перамог цяжкасці, перамог страх і дабіўся поспеху. І ў гэты час мы адчуваем захапленне, мы захапляемся тым, што адбываецца вакол. Гэтыя хлопчыкі захапляюцца пераможцам. Гэта таксама цудоўная эмоцыя. Захапляйся больш і часцей. А зараз, каб ты змог захапіцца сваімі поспехамі, я хочу прапанаваць табе одно заданне. Можа быць, оно падасца табе складаным, але мы ж вывучылі ўжо вельмі шмат літар. Трэба гэтыя літары паступова навучыцца складаць, каб атрымлівались не проста літары, а ўжо нейкія словы ці гукі, каб мы навучыліся з табой чытаць. Паглядзі, я паставіла некаторыя літары у такі радочак, бачыш? Нават вежу. У гэтай вежы давай падлічым, колькі паверхаў. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 паверхаў. Як ты думаеш, калі ёсць 10-павярховы дом, там толькі лесвіца ці ёсць ліфт? Так, там ёсць ліфт. Мы сёння будзем катацца з табой на ліфце з самага верхняга паверху да самага ніжняга. І ліфтам нам будзе служыць літарка А. Літарка А кожнай іншай літары дапамагае спяваць. Ну вось паглядзі. Было Б, а стала Ба. Яна праспявала. Давай з табой паспрабуем спусціцца на першы паверх і дапаможам спяваць кожнай гэтай літаркі. І так, паспрабуем. Б. Ба. В. Ва.
далей. Д. Да. Ж. Жа. З. За. К. Ка. Л. Ла. М. Ма. Н. На. Ну вось, мы с тобой проехали на самый першы паверх на ліфце. Можаш дома таксама рабіць сабе такі ліфцік і трэніравацца чытаць. А зараз, так як ты у нас пераможца, у цябе ўсё атрымалася, трэба трошкі захапіцца сваімі поспехамі. Таму вось табе такі феерверк. Ты цудоўна сёння папрацаваў, вельмі добра справіўся з усімі заданнямі і дакладна разабраўся, што настаўнік добрая прафесія. Я радасна, што ў нас з тобой сёння ўсё атрымалася. Занятак прайшоў добры, у цябе, думаю, добры настрой. Які? Радасны, захапленне, цікавасць, можа, трошкі стомлена. Ну, калі ты стаміўся, праспявай яшчэ раз песенку. Яна абавязкова падыме табе настрой. А мы сустрэнемся з табой на наступным занятку і будзем вывучаць яшчэ адну цікавую прафесію. Пакуль!